Працягваем выпуск. Гомельшчына адзін з лідараў у краіне па зніжэнні колькасці пажараў і загінуўшых на іх людзей. Галоўныя вынікі работы ў мінулым годзе сёння агучылі на абласной калегіі МНС. Высокую пазіцыю рэгіён займае другі год запар. У 2016 годзе колькасць пажараў знізілася больш на 9%. Пры гэтым на іх не загінула ні адно дзіця. Пажарныя апавяшальнікі выратавалі 39 жыццяў, у тым ліку 5 дзіцячых. А вось самі выратавальнікі збераглі ад трагедыі больш як 100 чалавек. Падтрыманне высокага прафесійнага ўзроўню супрацоўнікаў, нагляд за выкананнем заканадаўства аб пажарнай бяспецы і прафілактыка – ўсё гэта разам і дазволіла палепшыць статыстыку. Асобная роля належыць назіральным камісіям. За 5 гадоў іх работы колькасць узгарання ў рэгіёне знізілася амаль удвая. На сегодняшнім этапе, гаварыць уже, новая форма, она разработана і внедрена, і в этом году, это в первую очередь, где произошла трагедия, да, в каком районе, туда выезжают все областные субъекты профилактики, да, они дают оценку каждому деятельности каждого районного субъекта профилактики, заслушивают их. Если видна недоработка, то соответствующие меры реагирования как должностным лицам, так и недопущение этих всех трагедий, они применяются на местах. Галоўнай прычынай узнікнення пажараў па-ранейшаму застаецца неасцярожнае абыходжанне з агнём пры курэнні. Наступныя ў рэйтынгу – парушэнні правілаў карыстання пячным ацяпленнем і электрапрыборамі. А найбольш частымі ахвярамі ўласнай неасцярожнасці становяцца непрацуючыя і пажылыя людзі. Рызыку узнікнення надзвычайных сітуацый павышаюць маразы. Супрацоўнікі МНС звяртаюцца да насельніцтва з просьбай быць асцярожнымі і выконваць правілы пажарнай бяспекі.